Вітаю, спадарства! Не магу прайсці міма прыемных падзеяў, якія зараз адбываюцца ў Курскай Народнай Рэспубліцы, а вызваленне ідзе поўным ходам. Добрий день! Слава Україні! Що у вас, ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає? Да хто там, їсти нічого, бачите? Ні, ну бачу, понабирали ж нормально. Набирали, а що? Нема ж. Ви скажіть, ви суд же самі? Ви місцеві мешканці? Я з границі, Ага. мене там хату розбили, мене тут люди приютили. А ви місцева самі? Да. Ну все нормально, українці вас не обіжають. Та ні, ми ж дружили, господи. Ну а хто в цьому винен? Хто? Ну, це ж все государство, правительство, ми ж прості смертні. Все, я вам бажаю щастя, здоров'я. Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають? Ні. Ні, у вас все їсти, пити, хватає всього. Да їсти піти ми в магазини ограбили. Ага. Ну що делать? Ні, ну правильно, конечно. Це ж ваше все, це ж не наше. Водички набрали питьевой, консервы взяли. Звернулі ўвагу на говор і як саромна жінкам. Я разумею, што ніколі мы не даруем, не забудзем расейцам тое, што яны зрабілі. Але і мірніку ўстрайваць Ірпень і Бучу гэта зашквар. ЗСУ яны не такія. Андрей Федорович Горбачов. Нічого яка потужна прізвище. Коротше, брат, ти все, у тебе все є, пити, їсти. Да, вы все, да, спасибо вам, ребят, дай Бог вам здоровья. Все, бережи Бейте себе. фашистов, в Все. натуре бейте, блядь. Все, Путін хто? Повесьте, блядь, его, братаны. От души, от души. Пожалуйста, повесьте его, блядь. Все, слава Україні, брат. Героям слава. Давай, братуха. Я думаю, што так, найлепшы варыянт гэта дапамагчы насельніцтву вызваліцца ад рэжыму. Але было б добра, каб яны не чакалі вызвалення, а дапамагалі. Каб яны ўжо пачалі змываць сорам партызанскімі дзеяннямі па ўсёй сваёй турме народаў. Самае страшнае, спадарства, гэта якім коштам здабываецца гэтая перамога, гэтае вызваленне, у тым ліку і не нашага народу, які проста немагчыма пакінуць і не вызваляць. Але гэта не датычыцца прапагандонаў, прыстасаванцаў і злыдняў. Кожны атрымае тое, што заслугоўвае. Тут недавно пачуў, што Григорый Азаронак хоча стаць вядоўцам калганкі. Ну, мяне гэта моцна абурае, па-першае, што не можа такая істота падыходзіць да дзетак, па-другое, маляваны ж жывы, і ён можа працягваць весці гэтую праграму. Дарэчы, недавно з ім бачыліся. У гэтага чалавека купа новых праектаў. Я спадзяюся, што хутка ён нас парадуе сваёй творчасцю. Ну і ўвогуле, для мяне існаванне Грышкі скончылася 12 ліпеня 24 года. Я думаў, што я зраблю з яго падарунак да адной пані, а пані выйшла замуж. Таму зараз ужо сэнс браць яго нават у палон не мае. Все у нас атрымаецца. Да перамогі разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь!